Абміраваць, бо увесь чэрвень каманда сваіх заўзятараў перамогамі не радавала, і гэта зрабіць, хаця Слуцк прымае суперніка пасля. Невялічкі дожджык у нас у Слуцку. І будзем глядзець мы за тым, як будзе развівацца. Пачынае, спрабуючы выправіць слонімскую памылку. Няўдалая падача. Якімовіч выбівае мяч са штрафной, але Слуцк на падборы. Курлович закідвае мяч у валоданне Астраўца, удар па воротах, папярэчына. Зялёна-белых Кірыл Ганчарык. Падача. Астраўчане паветра выйграюць, удар па воротах ад Давы Скібы. Часам Слуцк у сваёй атацы пасля няўдалага выхаду Астраўца. Сычоў з мячом сустракаецца. Вось зараз Федосаў, Уладзіслаў Дрозд, падвойны сейв. Футбольнага клуба «Астравец». Вось такія ў нас справы на пачатак тайма нумар 2. І як же зараз Федосаў выходзіць сам насам, прабівае і забівае. 1-0 робіць лік Уладзіслаў Федосаў на 48-й хвіліне. Памылілася, правалілася абарона Астраўца, і Уладзіслаў Федосаў свой шанец рэалізаваў. 1-0 на карысць гаспадароў поля. Зноў жа Пруднік. Наперад на Цыка. Ёсць Скрыпнік, падключаецца ён і ў руку. У руку футбалісту Слуцка мяч трапляе, гэта пенальці. Тлумачаць, дзе яны павінны знаходзіцца ў момант удару. Ганчарык прабівае і, нягледзячы на тое, што здагадаўся, у які кут пойдзе мяч, не дацягнуўся да яго Ілля Бранавец. 1-1 у нас у гэтым матчы. Памыліўся насамрэч Слуцк, даносіў сваю мысль да капітана Слуцка. Ну і тым часам Слуцк у сваю атацы, удар па воротах.